Вітаю спадарства. Вы глядзіце аб'ектыў. У студыі Юлія Лабанова і галоўныя тэмы выдання ўжо зараз у кароткім анонсе. Ператрус і выняцце тэхнікі. Офіс Белсату прыйшлі людзі ў масках. Дзяржава выкарыстоўвае даступныя механізмы. Ёсць крымінальная справа. Чаму паміж гэтай крымінальнай справы не навесці яшчэ больш страху на журналістаў? Павесіўся сам. Вярхоўны суд пакінуў вырак у справе Александра Коржыча без зменаў. Чтобы вы жили в самом деле в правовом государстве и чтобы ваших детей никто не убивал. Перахоп ДАИ со смяротным заходом. Это в течение 3-5 секунд происходило. Первая машина ГУД, ровый шел невероятно, и вторая следом. 4 гадзіны ператрусу, да як вынік разгрому і выняцця тэхнікі. Гэткі пачатак працоўнага дня чакаў журналістаў, якія супрацоўнічаюць з нашым тэлеканалам у Менску. У офіс Белсату работнікі следчага камітэту прыйшлі згодна з афіцыйнай падставаю, каб здзейсніць правярэнне паводле крымінальнай справы за паклёп. Падрабязнасці ў Вольгі Чайчац. На офисе ператрус паспрабуем потрапіць у подъезд. Добрый день. Могу зайти? Ну, вы здесь проживаете? Нет. Тогда нельзя. Чему? Следственный комитет производит действия. Зранку людзі ў масках пачалі грукаць у дзверы ды патрабаваць адчыніць кватэру, дзе месціцца офіс Белсату. Ратавальнікі збіраліся ўскрываць дзверы балгаркаю. Тады журналіст Мікола Дзябёла пастанавіў уратаваць маёмасць ад шкоды і ўпусціў следчых. Панятых праваахоўнікі прывезлі сваіх. Працаўнікі следчага камітэта павінны, як кажуць, суадносіць, што яны робяць. Адна справа, калі яны там штурмуюць нейкі штаб тэрарыстаў там ці якіх-небудзь арганізаваных злачынцаў, а другая справа, калі яны хочуць трапіць у офіс журналістаў. Для іх гэта было таксама важна, скажем, паказаць дэманстрацыя сілы, паказаць, што вось мы такім чынам можам прыціснуць, прыдушыць незалежных журналістаў, незалежную прэсу. Прадстаўнікі следчага камітэту патлумачылі, што дзеянні праводзяцца ў сувязі з распачатую справу за паклёп, але не ўказалі, за які сюжэт. Ператрэслі ўсе пакоі, усе рэчы, нават абадралі абшыўку ў прыбіральні. На офісе канфіскавалі ўсе носьбіты інфармацыі: кампутары, ноутбукі, флешкі, вінчестеры з архівамі Белсату, ды ўчынілі сапраўдны гармідар. Следчыя паабяцалі аддаць рэчы ўласніку памяшкання або ўпаўнаважанай асобе, якая здымае кватэру. Дзяржава выкарыстоўвае даступныя механізмы. Ёсць крымінальная справа. Чаму паміж гэтай крымінальнай справы не навесці яшчэ больш страху на журналістаў? Прыйсці ў офіс, канфіскаваць тэхніку. Гэта заўсёды прадаецца. Ім па корпусу гэтай тэхніцы знайсці нешта можа цікавае для сябе. Крымінальную справу паводле артыкулу 188 распачалі ў сувязі з тэкстам пра карупцыю, апублікаваным на сайце Белсату, у якім памылкова быў згаданы старшыня дзяржаўнага камітэту судовых экспертызаў Андрэй Швед. Як толькі мы заўважылі пра гэтую памылку, мы адразу далі абвяржэнне. І рэдакцыя, і я асабіста таксама напісаў да Андрэя Шведа з прабачэннямі. Вось. Але, нягледзячы на гэта, ён напісаў заяву на імя міністра Шуневіча асабістую, каб прыцягнуць мяне да адказнасці. Следчы камітэт здзейсніў правяранне ў гэтай справе, падставаў для крымінальнага пераследу не знайшоў. Аднак у студзені сёлета распачала крымінальную справу ўжо Менская пракуратура. Супрацоўнікаў Белсату выклікалі на допыты ў якасці сведак. Следства валодае ўсёй інфармацыяй па гэтай справе, ведае яе падрабязнасці і, напэўна, можа здагадвацца, што ніякай інфармацыі датычнай гэтай справы яны не знойдуць у гэтай тэхніцы, таму што ўсё ім было прадастаўлена на допытах, усе ўсё расказалі, што ведаюць пра гэтай справе. Беларуская асацыяцыя журналістаў выступіла з заявай і заклікала ўлады Беларусі скасаваць крымінальную адказнасць за паклёп і абразу, спыніць згаданую крымінальную справу аб паклёпе ды вярнуць тэхніку прадстаўнікам тэлеканалу Белсат. Гэта непрапорцыйная мера ў дачыненні да сродка масавай інфармацыі, бо насамрэч праца СМІ яна блакуецца такімі следчымі дзеяннямі. І калі глядзець тыя пагрозы, якая ёсць, нават калі такое злачынства мае месца, то, безумоўна, блакаваць працу офіса СМІ няма патрэбы. Незалежна ад пераследу, Белсат будзе працягваць працу, бо мы мяркуем, што інфармацыю па-беларуску і без цэнзуры варта несці грамадству, нават калі гэта звязана са штрафамі, затрыманнямі і ператрусамі. Вольга Чайчац, Белсат.
А ўжо цяпер з намі на сувязі журналіст Белсату Мікола Дзябёла, адзіны, хто быў у працоўным памяшканні нашага тэлеканалу падчас ператрусу. Калегаў, якія прыехалі на месца пазней, у будынак не пусціла міліцыя. Мікола, добры вечар. Як вы даведаліся, што перад вамі працаўнікі следчага камітэту і, дарэчы, чаму яны мелі намер адчыніць дзверы балгаркаю? Добрый вечер, Юля. Я гэта даведаўся толькі пасля таго, як мне прыйшлося адчыніць дзверы. Распавяду, як гэта адбывалася. На пачатку патэлефанавалі ў дамафон і нейкая жанчына, якая прадставілася працаўніцай ЖЭСа, сказала, што ёй трэба праверыць, ці ёсць у нас гарачая вада, і праверыць стаяк. Я сказаў, што ў нас гарачая вада ёсць і няма патрэбы ў правяранні стаяку. Пасля гэтага хвілін праз 10 пачалі спачатку званіць у дзверы, потым грукаць. Я прыйшоў, убачыўшы ў вочка людзей у масках, проста не захацеў ім адчыняць, таму што невядома было, што гэта за людзі, з якімі намерамі прыйшлі. Пасля гэтага, праз хвілін зноў жа 10, я пачуў, як звініць балгарка, гэта значыць, ужо яны намерываліся адчыніць дзверы такім чынам, парэзаць іх. Ну, дзеля таго, каб яны не нанеслі ўрон якраз маёмасці гаспадароў гэтай кватэры, я і адчыніў. Людзі ў масках уварваліся, адхінулі мяне да сцяны, паказалі пасведчанне працаўнікоў следчага камітэта і пастанову аб правядзенні ператрусу. І вось такім чынам я даведаўся, што гэта следчы камітэт прыйшоў рабіць ператрус. А як акрэслілі ваш статус падчас ператрусу і што вам забаранялася рабіць, што можа быць забаронена казаць цяпер? Мой статус быў акрэслены як прысутны, то бок чалавек, які тут прысутнічае ў гэтай кватэры. Мяне забаранілі карыстацца тэлефонам і іншымі сродкамі сувязі. Я меў права глядзець, што тут адбываецца, сачыць за тым, як праводзіцца ператрус, што яны робяць, што шукаюць. На мае пытанне, насамрэч, што за крымінальная справа, у чым падазраецца, каго мы пакрыўдзілі, на каго ўзвялі паклёп, прадстаўнікі сказалі, што гэта ўсё таямніца следства. То бок мне не патлумачылі абсалютна, у чым справа, як кажуць. І нават не сказалі, што канкрэтна яны шукаюць. Калі я спытаўся, што вы шукаеце, можа я чым дапамагу, яны сказали, шукаем носьбіты інфармацыі. Я кажу, больш канкрэтна, мне адказалі, што яны самі ведаюць, што канкрэтна іх цікавіць. Дзякуй, спадар Мікола, будзем сачыць за сітуацыяй надалей разам. А патрэба ў ператрусах зазвычай павялічваецца ў часе палітычна значных для грамадства падзеяў, адзначаюць медыаэксперты. Гэтак, прынамсі, на Белсаце папярэдні ператрус здзейснілі пазалетась, пасля масавых пратэстаў недармаедаў. Спробы ціску на нашых журналістаў узгадае Юлія Цяльпук. Роўна 2 гады таму офіс Белсату на Кастрычніцкай у Менску наведвалі тыя ж госці. Патлумачылі толькі той факт, што будзе канфіскоўвацца уся прадукцыя, дзе кірыліцай, лацінкай, па-беларуску ці па-расейску напісана «Белсат». Прэтэнзіі да лагатыпу «Белсат» тады меў кіраўнік айчыннай фірмы «Белсат Плюс». У межах адміністратыўнай справы аб парушэнні аўтарскіх правоў праваахоўнікі, аднак, не кранулі рэчаў з гандлёвым знакам, забралі тэхніку і электронныя носьбіты. Асноўная мэта таго, што адбылося сёння, гэта паралізацыя нашай працы з тэхнічнага боку. Нас хочуць пазбавіць тэхнічных магчымасцяў для працы. Добра памятаюць белсатаўцы і спробы ўвайсці ў папярэдні офіс тэлеканалу. Дзеля гэтага ў лютым 2010 года затрымалі аднаго з журналістаў. Те люди, которые его задерживали, утверждают, что он был в пьяном виде и что, возможно, здесь в этой квартире находится алкогольный притон. А гэтак выглядалі дзверы ў той офіс напрыканцы снежня 2010-го. Тады ператрусы прайшлі і ў кватэрах некалькіх супрацоўнікаў Белсату. Яны знайшлі панятых і адразу пачалі пытацца, ці маю нейкія рэчы, якія маюць дачыненне да 19 да падзею 19-20 снежня. Гаворка пра прэзідэнцкія выбары 2010 года, якія скончыліся масавымі пратэстамі нязгодных з іх вынікамі і наймацнейшымі ў найноўшай гісторыі Беларусі рэпрэсіямі.
У прамежку 2010-2017 ператрусаў у арендаваных Белсатам памяшканнях не было. Аднак перыядычна з ордэрамі праваахоўнікі прыходзілі да аўтараў ці суаўтараў грамадска значных матэрыялаў. Пры гэтым ператрус праводзіўся не толькі ў мяне, праводзіўся ён яшчэ і ў маёй маці. У маім прысутнічаў, я там, конечно, прысутнічаў, хаця я там нічого не распісваўся. Маці, сапраўды, для яе быў шок, у яе потым быў сардэчны прыступ. Яшчэ адзін спосаб ціску на наш тэлеканал – буйныя штрафы. Агулам выплаты перавысілі $85 000. Сярэдні штраф для журналіста – нібыта за працу без акрэдытацыі, у эквіваленце каля $400. Вядома, што гэта вялікія матэрыяльныя страты. Журналісты весь час пад ціскам, бо іх уже, все ведаюць як бы у твар, і таму людзі ўсё роўна выходзяць, працуюць, каб даносіць да нашых гледачоў інфармацыю. Штрафуюць за працу без акрэдытацыі. Дакументы, на якую кіраўніцтва Белсату складае ў Міністэрства замежных справаў штогод. Все документы сабраныя. Пакуль без станоўчага выніку. Зразумела, што з'яўленне Белсату заўсёды успрымалася ўладамі ў штыкі. Белсат – это адзіны тэлеканал, які падае непадцэнзурную інфармацыю, падае інфармацыю такой, якая яна ёсць. І гэта глядзяць. Інфармацыйныя і публіцыстычныя матэрыялы Белсату маюць значна больш праглядаў у соцсетках, чымся прадукты дзяржмедыяў. Улады прайгралі інтэрнэт, недзяржаўныя медыа выйгралі інтэрнэт. Таму, безумоўна, мы заўсёды павінны быць насцярожнымі. Асабліва напярэдадні выбарчай кампаніі, у часе якой не толькі ад палітыкаў, але і ад медыяў залежыць грамадская думка. Юлія Цяльпук, Белсат. Працягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. 13 судняў арышту Максіму Вінярскаму і 15 Мікалаю Статкевічу. Падставою для гэткага рашэння суда стаўся заклік актывіста і палітыка прыйсці на малебен за Курапаты да Святадухавага сабора ў Мінску. Микола адмовіўся ўдзельнічаць у гэтым судзе. Ён заявіў, што ён не прызнае судзілішча за святыні, за заклік на малітвы. Судом адмовіўся ўдзельнічаць у гэтым сатанінскім шабашы. Актывістаў абвінавацілі ў заклікі да несанкцыянаванай акцыі, хаця малітвенных сходаў закон аб масавых мерапрыемствах не рэгулюе. У мінулы чацвер працаўнікі бараўлянскага спецлясгасу пад наглядам міліцыі знеслі 70 крыжоў на месцы масавых расстрэлаў у Курапатах. Праваахоўнікі затрымалі 15 актывістаў, якія спрабавалі абараніць мемарыял. Апазіцыйнага палітыка Паўла Севярынца пакаралі арыштам на 15 судняў, актывістку Ніну Багінскую штрафам 1275 рублёў. Вінаватыя толькі сяржанты, а пры гэтым шараговец Александр Коржыч павесіўся. Вярхоўны суд не задаволіў скаргі маці загінулага жаўнера Святланы Коржыч. Жанчына ўсцяж не верыць у версію самагубства і настойвае. Да гібелі сына датычная значна большая колькасць асобаў. Вітаўт Сіўчык працягне тэму. Чтобы вы жили в самом деле в правовом государстве и чтобы ваших детей никто не убивал. Верховный суд не задаволіў скаргу на вырак і папярэднія інстанцыі. Усё вызначылі правільна. У справе гібелі Александра Коржыча ўсё застаецца без зменаў. Сяржанты Евген Барановскі, Антон Вяжевіч і Ягор Скуратовіч па-ранейшаму асуджаныя на 9, 7 і 6 гадоў пазбаўлення волі адпаведна за атрыманне хабару і давядзенне да самагубства жаўнера Александра Коржыча. Маці нязгодная, ды кажа, караць трэба, таксама і афіцэраў. Ротный офицер Суковенко Павел Павлович, прапорщик Артур Вирбал, майор-психолог Петровскова Наталья Александровна, начальник медицинской роты Чумак Екатерина Михайловна, которые непосредственно, капитан еще Черков забыла, они непосредственно отвечали за дисциплину. Згадвае Святлана Коржыч і былога начальніка вайсковай часткі ў барысаўскіх печах Канстанціна Чарнецкага. Праваабаронца Олег Волчак мяркуе, і суд, і следства былі неаб'ектыўныя. Следствие упирает, что 60 человек солдат сказали, что никакого притеснения не было, нравственных страданий не было, но а что могли солдаты сказать в таких условиях? Олега Волчака, як былога следчага, здзіўляюць і абставіны смерці. Ён падзяляе думку маці жаўнера. Самастойна павесіцца з майкаю на галаве і са звязанымі нагамі нереальна. Да, повесили, да и все. Может, денег им не дало, него повесили, все. Ну а как он, связанные ноги и майка на голове, то есть... захотел бы он повеситься, он бы просто повесился и все. Поддерживаем, да. Пусть добивается мать. Руководство обязательно должно отвечать первым. В первую очередь должны отвечать те, кто не организовал
нормальную службу для солдат. А еще хочу сказать спасибо этой маме, Коржичу этого, что она это дело не оставила. Это тоже силы надо иметь бороться. Еще какие? И мы ее очень благодарим, что вот наши внуки будут служить спокойно. Аднак, незважаючы на розгалас і час, які мінуў з кастрычніка 2017 года, калі здарылася трагедыя, высноваў з яе ў войску не зрабілі, кажа Олег Волчак. Армия все равно остается закрыта. Как вы считаете, что она будет более открыта после этого дела? Я вижу, ничего не меняется. Пасля абвяшчэння заключэння Верховным судом Святлана Коржыч пацвердзіла, што здавацца не збіраецца. Я считаю, что Александр Григорьевич, как главнокомандующий, глава государства, должен навести порядок. Это же в его интересах. Ужо неўзабаве маці загінулага жаўнера пойдзе на прыём да старшыні адміністрацыі кіраўніка краіны Наталлі Качанавай. Віталь Ціўчык, Белсат. Суд Ленінскага району Берасця не задаволіў скаргі актывістаў на рашэнне Берасцейскага райвыканкаму. Чыноўнікі установы адмовілі ў рэгістрацыі ініцыятыўнай групы для правядзення рэферэндуму ў пытанні будаўніцтва аккумуляторнага заводу. Очевидно, что чиновники избирательно используют свои полномочия для того, чтобы решать свои вопросы. И гражданам не дают возможность высказать свое мнение по поводу данного опасного строительства, данного опасного производства. Актывісты рыхтуюць скаргу на рашэнне раённага суда ў Берасцейскі абласны суд. Сёння ж у судзе Ленінскага району Берасця распачалі разгляд крымінальнай справы ў дачыненні блогера, што асвятляе пратэсты супраць будаўніцтва аккумуляторнага заводу Сергея Пятрухіна. Яго вінавацяць у паклёпе і абразе міліцыянта. Яшчэ каля 20 праціўнікаў завода выклікаюць у пятніцу ў суд у якасці сведак, паводле якой справы ў позвах не ўдакладняецца. Штраф каля 500 рублёў ці больш за 1000 пры паўторным затрыманні. Такое пакаранне прадугледжанае ў Беларусі за кіраванне аўтамабілем без правоў. Толькі вось жыхару вёскі Насовічы на Гомельшчыне аналагічнае правапарушэнне каштавала жыцця. Акалічнасці інцыдэнту высвятляла Ірына Дарыфічук. Дороги видно не было из-за пыляки. Так відавочцы описывают пераслед даишниками кіроўцы без правоў. Пераслед, які скончыўся смерцю. Смотрите, какая яма, это в воздухе. Такой удар был, что машина вошла в землю. Трагедыя адбылася 4 красавіка ў вёсцы Насовічы Добрускага району. Паводле аднавяскоўцаў Віталь Дагліс уцякаў ад машыны дарожна-патрульнай службы па вясковай вуліцы, де на высокай хуткасці урэзаўся ў слуп. Люди говорили, что замерла стрелка на 130 километрах. 25-гадовы Віталь Дагліс выехаў сваім нядаўна набытым аўтамабілем у краму. Са словаў маці, пасведчання кіроўцы ён не меў, хоць аўташколу ўжо скончыў. Ему сказали, что Согунов едет ДПСники, он стартанул по боевой. А они, ДПСники, заметили, и за ним погнались. Иначе еще их подрезать. Паводле версіі ДАІ, кіроўца загінуў сам, няправільна выбраўшы хуткасць і не справіўшыся з кіраваннем. Даішнікі ж нібыта прыехалі на месца здарэння толькі праз 10 хвілінаў. Вяскоўцы ў адзін голас цвердзяць, што была менавіта пагоня. Это в течение 3-5 секунд происходило. Первая машина ГУД, ровый шел невероятно, и вторая следом. Вот. А то, что кто-то говорит, что они через 10 минут подъехали. Нет, это все мы видели. Тое, што даішнікі зладзілі пагоню ў паселішчы на вуліцы, дзе маглі гуляць дзеці, абурыла вяскоўцаў. Есть куча свидетелей. Люди выходили с топорами. Они, значит, шли прямо на этих гаишников. Сотрудники милиции спрятали его, как это называется, эта машина, вот что уголовников возят, которая за решетку спрятали этих гаишников, чтобы люди не совершили самосуд. Праваабаронца Леонид Судаленко тлумачыць, што для пераследу парушальніка патрульнай машынай існуе адмысловы рэгламент. Маюць быць улучаныя маячкі чырвонага і сіняга колеру, ды праз мегафон даішнікі маюць загадваць кіроўцу спыніцца. Калі гэта працэдура не вытрыманая, да, то гэта парушэнне з боку міліцыі і сваякі гэтага загінулага кіроўцы па выніках службовага расследавання маюць права паставіць пытанне, у тым ліку яе аб спагнанні маральнай шкоды. Паводле мясцовых жыхароў гэта быў не адзіны выпадак пераследу ў вёсцы. Тот же самый день эти гаишники гонялись за ребенком, который ехал на мопеде. Но вовремя там какой-то мужчина, тоже молодой, наверное, 24-25 лет, гаишников этих задержал. Ребенка гнали, который ехал на мопеде без шлема. Сваякі загінулага маюць намер дамагацца пакарання для працаўнікоў ДАІ, на іхную думку, вінаватых у смерці маладзёна. Добиваться чего?
Правда? Справедливость. Наказание гаишников. Ірина Дарафейчук, Белсат. Сённяшнія матэрыялы для аб'ектыву мае калегі падрыхтавалі, нягледзячы на ператрусы, выняцце тэхнікі. Між тым, затрыманні, арышты і ператрусы – рэальнасць, у якой сістэматычна даводзіцца працаваць Белсату. Аднак перашкоды нас не спыняюць. Дзясяткі карэспандэнтаў у Беларусі ды ў замежжы штодзень асвятляюць падзеі, што вас хвалююць. Яшчэ больш інфармацыі на нашым сайце belsat.eu.